У вівторок Сполучені Штати Америки та Україна зустрінуться у Саудівській Аравії, щоб обговорити питання миру. Про це повідомляє журналістка Fox News Джекі Гайнріх. Президент України Володимир Зеленський, виступаючи на засіданні Євроради, представив перші необхідні кроки для миру. Україна прагне миру з найпершої секунди війни. І сьогодні я представив перші кроки для миру, які необхідні, та закликав партнерів підтримати їх, сказав президент України. Він наголосив, що стійкість та безпека Європи залежить від дій кожного з її громадян. Маємо ставати сильнішими, технологічнішими, підтримувати одне одного. Ми маємо дбати про життя вже зараз. Європа повинна бути здатною гарантувати мир і безпеку для себе всіх, хто цього потребує. Трамп розглядає зміну формату участі США у НАТО і може відмовитися від захисту союзників у разі нападу. Про це пише NBC News. За даними джерел телеканалу, Трамп обговорював з помічниками можливість адаптувати участь США в НАТО таким чином, щоб віддати перевагу країнам Альянсу, які витрачають певний відсоток свого ВВП на оборону. До нашого ефіру доєднується Артем Брухан, заступник керівника Народного антикризового управління Білорусі, представник опозиції. Пане Артеме, слава Україні, добрий вечір. Героям слава, добрий вечір. Пане Артеме, якщо можна, почнемо нашу розмову з того, а як білоруська опозиція зараз реагує на зміну риторики Сполучених Штатів Америки щодо України, тому що бачимо, що американці зараз починають підтримувати росіян. Що можете про це сказати? Ну, тут варто адзначыць тое, што нават і Лукашенко спрабуе гуляць на гэтым полі і спрабуе казаць тое, што падабаецца Трампу. Вось ён даў даволі вялікае інтэрв'ю блогеру амерыканскаму, і сапраўды гэта сведчыць пра тое, што тая палітыка, тыя тэзісы, тыя заявы, якія робяць Трамп, яны падабаюцца сатэліту Крамля Лукашэнкі, а значыцца, і хутчэй за ўсё падабаюцца і ў інтарэсах Крамля, на жаль. Вось і гэта сітуацыя, яна сапраўды робіць такую вельмі складаную сітуацыю геапалітычную, стварае і, па сутнасці, еднасць еўраатлантычнага саюзу, еўраатлантычнага блоку, ну, яна стаіць на такой на мяжы парушання. То бок, хутчэй за ўсё, Еўропа і Злучаныя Штаты Амерыкі зараз будуць нечым такім ужо не калектыўным захадам, як казалі расійскія прапагандысты, а гэта будзе две краіны, два саюза, якія, ну, між сабой канкуруюць у нейкай ступені, і, на жаль, Злучаныя Штаты Амерыкі, хутчэй у якасці партнёра, бачаць упершыню зараз Кремль, а не Європу і Україну як частку Європи. А як білоруська опозиція, як ви з колегами на це реагуєте? Ви очікували такого повороту подій? Знаєте, що жертва стане агресором і жертву будуть примушувати до миру? З нашага пункту гледжання, наша галоўная стратэгічная пазіцыя была заўсёды гэта падтрымка Украіны. І калі Злучаныя Штаты Амерыкі яны перастаюць быць саюзнікам Украіны і займаюць нейтральную пазіцыю ў нейкай ступені нават прарасійскую пазіцыю, то зразумела, мы да гэтага адносімся негатыўна. Мы лічым, што такія дзеянні, такія заявы, такія паводзіны Трампа, яны шкодныя для Украіны і для Беларусі, таму што калі не будзе моцнай незалежнай Украіны, не будзе і незалежнай дэмакратычнай перспектыве Беларусі. Мы разумеем, што мы вельмі моцна звязаныя. Вось у чым сэнс. І калі Злучаныя Штаты Амерыкі дапамагаюць агрэсару і імперыі, якая хоча знішчыць нашай дзяржавы, ну, зразумела, мы супраць гэтага выступаем. Мы спадзяемся, што Еўропа у гэтым кантэксце стане больш моцнай, будзе браць больш адказнасці на сябе, бо давайте ўсё ж такі шчыра казаць. І Україна, і Білорусь географічно знаходяться не в Америці, а в Європі. Так, і це доволі близькі сусіди. І ми бачимо, що у нас мова дуже схожа. Пан Артем говорить білоруською, не треба перекладача. Я особисто все прекрасно розумію. Запитаю наша аудиторія, яка дивиться на YouTube-платформі Львів Медіа, чи ви все розумієте, що говорить пан Артем. Мені здається, що це набагато більш споріднені мови, ніж з мовою країни-агресорки. Пане Артеме, якщо по повістці дня пройтися, отут
була заява від Лукашенка, що він, передайте Трампу, я на нього чекаю разом з Путіним та Зеленським. Так Лукашенко запрошує на переговори в Білорусь. Приїжджайте, ось тут сядемо спокійно, без галасу, без криків домовимося, але посередником я не буду. Водночас Лукашенко каже, що на Зеленського не треба тиснути, не нагинати, як висловився диктатор, а домовлятися з ним, бо за ним стоїть більшість українців. Як ви оцінюєте таку заяву? Це такий свій політичний реверанс? І чому це раптом Лукашенко відмовився від ролі посередника, яку собі хотів намалювати останні 3 роки? Ён вельмі добра разумее, што ў якасці пасярэдніка ён не зможа з ім не пагадзіцца з яго кандыдатурай ні Украіна, ні Еўропа, нават і хутчэй за ўсё Злучаныя Штаты Амерыкі. Але вось даць тэрыторыю Беларусі, даць месца, дзе будуць праходзіць вось гэтыя перамовы, ён хоча такую прапанову агучыць. І ён сказаў: прыязджайце ў Мінск, будзем з вами дамаўляцца, вырашаць, дзеля чаго гэта робіцца. Я думаю, што гэта цалкам спланаваная сумесная аперацыя з Крымлём, бо Лукашенка ён на сённяшні дзень не здольны да самастойных рашэнняў. Гэтыя заявы, гэтая спроба ўлезці у інфармацыйную прастору Злучаных Штатаў Амерыкі і ў інфармацыйную прастору Маска-Трампа, яна звязана менавіта з тым, каб данесці гэтую тэзу. Глядзіце, ёсць саюзнік Расіі, які хоча даць сваю тэрыторыю для таго, каб США, Украіна, Расія сустрэліся. І вось гэты саюзнік – гэта Беларусь. Рускія, Путін, з гэтым пагадзіцца, хутчэй за ўсё. Бо Пяскоў пракаментаваў на наступны дзень. Ён сказаў: слухайце, гэта вельмі добрая прапанова, лепшае месца для такіх перамоў сапраўды быў бы Мінск. Чаму я лічу, што гэта ўзгоднена? Таму што самае выгоднае для Крамля праводзіць перамовы на кантраляванай тэрыторыі. Што такое сённяшняя Беларусь? На жаль, я магу канстатаваць, што гэта цалкам кантралюемая Крамлём тэрыторыя. Лукашенко – гэта не самастойны гулец. Гэта не прэзідэнт незалежнай краіны, гэта не абраны прэзідэнт. Гэта, умоўна кажучы, супрацоўнік адміністрацыі Пуціна на высокай пасадзе. Вось так я бы хутчэй казаў. І вось калі ты хочаш выгодныя для сябе ўмовы перамоваў, ты будзеш праводзіць на сваёй амаль тэрыторыі. Навошта ляцець дзесьці далёка? Навошта ляцець у тую Швейцарыю? Тым больш на Пуціна выдадзены ордэр на арышт міжнароднага крымінальнага суда. Вось тут ёсць Мінск пад бокам. Нават ляцець не трэба, там ці вельмі ўсё бяспечна. І можна стварыць такія ўмовы для перамоваў, што і Зеленскаму будзе складана, і еўрапейцам будзе складана, калі яны там будуць. І Злучаныя Штаты Амерыкі, ўсё гэта будзе ствараць такую атмасферу. У перамовах, ведаеце, можна зацягнуць час, можна што заўгодна рабіць, калі гэта твая тэрыторыя, табе гэта выгодней. Вось я думаю, гэта цалкам узгодненая пазіцыя. Тым больш я бачу у медыйнай прасторы расійскай, нават расійскія прапагандысты, імперцы, яны пачынаюць казаць, што Лукашенко ён барбароніць беларускі суверэнітэт. То бок яны спрабуюць прадаць на знешнюю аўдыторыю, што Лукашенко незалежны. Хаця яны вельмі добра разумеюць, што які ж незалежны, калі ён цалкам залежны ад Пуціна. І фінансава, і эканамічна, і згодна з вайсковымі дамовамі. Таму ўсё гэта такая гульня ў далёкую. І, шчыра кажу, я думаю, што Мінск-3 гэта адзін з верагодных сцэнароў, які можа быць у будучыні. Мінск-3 це те, чого зараз дуже бояться українці, насправді. Як ви вважаєте, є підстави страху? Так, бо ніякіх гарантый. Вось галоўны канфлікт Трампа з Зеленскім на тым і палягаў. Вельмі лагічна прэзідэнт Украіны кажа: дайце нам гарантый. Бо мы бачылі 8 год, што не было ніякіх гарантый, і Пуцін заўсёды ўсё гэта парушаў. Вы нас цягнеце ў тую ж сітуацыю зараз, дайце гарантый. Але замест нейкіх гарантый Злучаныя Штаты Амерыкі кажуць: мы не дадзім вам зброю. Прабачце, гэта зусім гэта не саюзнікі, так сябе не паводзяць. Ось. І вяртаючыся да Мінска-3, так, зразумела. Менавіта гэтага, таму я кажу, што Пуцін хоча Мінска-3. Каб не было нейкіх гарантый, каб не было ніякіх нармальных новых дамоваў, каб фактычна можна было заўсёды гуляць у гэтую гульню. Быў Мінск-2, вось чым ён скончыўся. Тое ж самае будзе далей. Сыдзе Трамп праз 4 гады, і ўсе дамовы, якія былі падчас Мінск-3, зноў будуць нічога не вартыя.
вось как бы, рускія будуць парушаць дамовы, яны гэта рабілі і будуць рабіць. Ну тут важливо теж розуміти, що Лукашенко просто так нічого не робить, нічого не заявляє. Так, як ви сказали, пропозиція, щоб Білорусь стала майданчиком для переговорів, це спосіб затягувати ці переговори і диктувати вигідні умови для Росії. А Білорусі, оскільки вона напряму залежить від Росії фінансово, економічно, військово, так, як ви сказали, що Лукашенко є працівником адміністрації Путіна, виходить, отака пастка. Так, яны хочуць зацягнуць у гэтую пастку Украіну, Злучаныя Штаты Амерыкі і Еўропу. Я думаю, што вельмі важна, каб Украіна прынцыпова заняла пазіцыю Лукашенко ўсё ж такі суагрэсар. Не можа быць месцам перамоваў тая краіна, якая саўдзельнічала ў агрэсіі, якая дала тэрыторыю для нападу, з тэрыторыі якой ляцелі ракеты. Гэта вельмі важна, каб не папасці ў гэтую пастку. Важна прынцыпова заняць пазіцыю. Я спадзяюся, Еўропа тут таксама будзе падтрымліваць в гэтым сэнсе Украіну, што Беларусь не можа быць такім перагаворным майданчыкам. Але абмен военнапалоннымі, наколькі я ведаю, адбываецца на тэрыторыі Беларусі. Гэта першы сігнал таго, што тэарэтычна Украіна пакуль што можа нават у галаве дзесьці мець такую думку, што чаму Беларусь тэарэтычна выглядае як нейтральная тэрыторыя, бо абмен военапалоннымі там адбываецца. Бачите, президент України Володимир Зеленський теж сказав, що першим пунктом, який має показати, що Росія готова до переговорів, має бути звільнення всіх військовополонених, обмін всіх на всіх. В цьому процесі також частково дотична і Саудівська Аравія. Ми пам'ятаємо, коли наших командирів Азову обміняли за сприянням саудитів, безпосередньо в них. Зараз в Саудівській Аравії, принаймні за повідомленнями журналістів Fox News, вже у вівторок будуть перші переговори між Україною та Америкою стосовно припинення війни. Тобто, в принципі, десь пазл складається. Так, тэарэтычна так. Я думаю, што калі будзе размова пра абмен усе на ўсе, хутчэй за ўсё гэта будзе складана правесці пра Саудаўскую Аравію, таму што вельмі шмат самалётаў патрэбна будзе. А вось правесці абмен на тэрыторыі Беларусі все на все, гэта даволі будзе проста зрабіць. І гэта будзе адпавядаць таму, што Лукашенко наступным крокам, я ўпэўнены, што ён будзе казаць: вось бачыце, Беларусь нейтральная. Яны тут сумесна прыйшлі, памяняліся, ніхто нікаго не забіў, все добра адбылося. Чаму нам не правесці перамовы пра мір тут, на нашай тэрыторыі? Ось я думаю, що план виглядає так. Пане Артеме, а нагадайте, будь ласка, а як Лукашенко пояснює те, що росіяни вторглися в Україну з території Білорусі? Тобто, які там в нього були заяви? Що це в них були навчання і він про це не знав? Не, ён казаў, што праводзіць навучанне, мы дамовіліся, што рускія пакінуць тэрыторыю Беларусі, але яны свярнулі з Беларусі і пайшлі на Кіев. Вось так ён пра гэта казаў. То бок гэта зразумела, што глупства, таму што як гэта можна каментаваць, але з іншага боку. Ведаеце, чаму ён такое глупства кажа? Таму што ж не можа сказаць, калі ён хоча быць перагаворным майданчыкам, ён не можа сказаць: я даў Володзе тэрыторыю для агрэсіі, каб ён захапіў Кіев, бо я хацеў сам у Кіев прыехаць праз 3 дні сумесна з ім там святкаваць. Ведаеце, ён не можа ўжо зараз гэта казаць. Але я ўпэўнены, калі б, не дай Божа, адбыўся вось гэты план рускі, Лукашенко быў першым, хто паехаў бы разам з Пуціным радавацца з таго, што яны захапілі Кіев. Так само можна сказати про ракети, які летіли російські з території Білорусі. Просто росіяни прийшли, ми ж не знали, що в них ракети, а в них ще їх і запустили. І дивним чином вони почали бомбити українські міста. Просто включити, що називається, дурачка. Тут Володимир Зеленський нещодавно говорив, що Путін буде втягувати Білорусь у війну. Пряма цитата: він буде провокувати інші війни, інші країни. Може бути Польща наступною або Балтійські країни. І це не просто, знаєте, якась чергова риторика. Побачите, навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі. Наскільки ви разом з колегами бачите реалістичність такого сценарію, чому Путіну вигідно напряму втягнути Білорусь у свої військові конфлікти? Як ви вважаєте? У 2025 годзе
восенню запланаваны вучэнні «Захад-2025». Яны ўжо анансаваны як адны з найвелічэйшых вучэнняў за апошнія гады. Хутчэй за ўсё, падчас гэтых вучэнняў Беларусь сапраўды будуць праязджаць расійскія вайскоўцы. І іх будзе велізарная колькасць. І гэта сведчыць пра тое, што Владзімір Зеленскі цалкам валодае інфармацыяй, хутчэй за ўсё, пра гэта, бо гэта і ў адкрытых джарэлах было, і ўвогуле выведданыя ёсць. Я упэўнены пра тое, што будуць такія навучанні, і што Беларусь будзе напаўняцца расійскімі войскамі. Давайте просто узгадаем, што было ў лютым 22-го года. Былі вучэнні, яны скончыліся, а праз 2 дня пачалася поўнамаштабная агрэсія вучэнні да Украіны. Цалкам лагічна, што калі ў восені 25-го года будуць вучэнні, там будуць расійскія войскі стаяць на тэрыторыі Беларусі, рызыка таго, што яны зноў атакуюць Украіну, ці нават зробяць правакацыю ў дачыненні да НАТО, бо мы не ведаем, у якім стане восенню будзе НАТО. Я цалкам дапускаю магчымасць такіх сцэнароў. Пане Артеме, ви з нами? Так, я з вами. Щось трошки є певні проблеми сьогодні зі зв'язком, тому просимо вибачення у нашої аудиторії. Пане Артеме, ви сказали, що ви цілком допускаєте такі сценарії розвитку подій. Але тут головне питання, чи самі росіяни знову підуть з території Білорусі на інші країни, чи ще долучать і білоруських військових? Як ви вважаєте? Беларускае грамадства, яно вельмі пацыфісцкае, яно не хоча ваяваць, нават вайскоўцы. Таму шанс таго, што цалкам беларуская армія будзе ўцягнута ў гэта, ён даволі невысокі, бо гэта стварае рызыкі для ўлады самого Лукашэнкі. Але я дапускаю варыянт, што могуць быць накіраваныя ССО беларускія, сілы спецыяльных аперацый. Беларускія ССО, яны вельмі моцна прапагандысцкі апрацоўваюцца. Гэта фактычна людзі, якія атрымліваюць заробак за тое, што яны робяць. У нейкай ступені гэта такая элітная частка лукашэнкаўскага войска, якія трэніруюцца з тымі ж вагнераўцамі, якія яшчэ знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, нейкая частка. Я думаю, што яны цалкам будуць гатовыя. Гэта, я думаю, максімум ад таго, што можа накіраваць Лукашенко. І я не думаю, што яны сапраўды моцна паўплываюць на тое, што можа адбывацца на фронце, у баях. Все ж таки беларуская армія, яна ваяваць не гатова, не хоча, не маральна, не тэхнічна. Галоўную пагрозу, з майго пункту гледжання, нясе велізарная колькасць расійскіх войскаў, которые будуць знаходзіцца на тэрыторыі Беларусі. Вось калі гэта мы будзем бачыць, што па жалезных дарогах ідуць рускія аж вялікай колькасцю ў Беларусь, гэта будзе першы прызнак таго, што штосьці адбываецца. От ви сказали, як ми будемо бачити. Ми бачили це завдяки тривалий час телеграм-каналу «Білоруський Гаюн». Кілька тижнів тому була новина про злам каналу, зокрема, сам розробник цього каналу сказав, що це його помилка, так, він просив вибачення, але «Білоруський Гаюн» зараз вже не працює. Тоді йшлося про те, що користувачі, а саме ті люди, які надавали інформацію, є в зоні ризику, тому що засвітилися і особисті дані людей. Тому питання до вас, пане Артеме, чи володієте ви інформацією, чи вже були якісь репресивні заходи зі сторони білоруської влади стосовно цих людей, які інформували «Білоруський Гаюн»? Мы ведаем на 100% пакуль што пра аднаго чалавека, якога затрымалі на наступны дзень, і сапраўды яму распачата крымінальная справа, яму да 10 год, што ці то 8, ці 10 год турмы пагражае. Таксама мы ведаем пра велізарную колькасць людзей, якія выехалі, якія паспелі з'ехаць з Беларусі, калі адбыўся гэты зліў. Іх не паспелі затрымаць, дзякуй Богу, але яшчэ частка людзей, я упэўнены, што адбыліся затрыманні гэтых людзей, але мы, на жаль, нават не ведаем пра гэта. Бо сапраўды рэжым зараз выбраў такую тактыку, яны не дэманструюць гэтага. Яны праводзяць такія аперацыі, і нідзе ў інтэрнэце, у тэлеграм-каналах яны гэта не размяшчаюць, а родныя і блізкія тых людзей, якіх затрымаюць, яны нават баяцца пісаць у незалежныя беларускія сродкі масавай інфармацыі, бо КДБ ім за гэта пагражае.
Вось у чым сэнс. Гэта вельмі такая таталітарная сістэма. Я разумею, вельмі складана зразумець у дэмакратычнай вольнай Украіне, што гэта такое, але вельмі кантралявана нават усё. Людзі проста баяцца даваць нават інфармацыю пра што іх родных затрымалі. І гэта сапраўды бяда. Але я магу сказаць так, што нягледзячы на тое, што беларускі гаюн фактычна як праект знішчаны, яшчэ засталіся людзі на зямлі, якія валодаюць інфармацыяй, якія перадаюць інфармацыю. І я ўпэўнены, што нейкія рухі, якія будуць адбывацца, гэта інфармацыя дойдзе до нас. А як ви бачите, як зараз Росія військово використовує Білорусь та її територію? Зараз Расія рыхтуецца для таго, каб выкарыстоўваць гэту тэрыторыю. Насамрэч, акрамя, умоўна кажучы, правядзення інфармацыйных аперацый, то бок тыпу ядравая зброя на тэрыторыі Беларусі размешчана, ці арэшнік перададзім, мы будзем там ім пагражаць усім. Пакуль непасрэдна, як у вайсковым сэнсе, не выкарыстоўваецца Беларусь. Але ось 2 дні таму быў ратыфікаваны закон, падпісаны закон Лукашэнкі, які ратыфікуе дамову о гарантыях бяспекі Расіі і Беларусі ў межах так званай саюзнай дзяржавы. І вось, на жаль, гэты дагавор, ён так у медыйнай прасторы прайшоў незаўважны, але гэта фактычна фіксацыя вайсковага кантролю над тэрыторыяй Беларусі. Згодна з гэтай дамовай, любыя пагрозы для Беларусі, у тым ліку характара ўнутранага, яны будуць Крамлём інтэрпрэтавацца як пагроза саюзнай дзяржаве, і расійскія войскі ў любы момант могуць увайсці ў Беларусь і падавіць пратэсты, знішчыць нейкія сілы, якія выступаюць супраць Лукашэнкі, у перспектыве проста размясціцца на тэрыторыі Беларусі, калі яны палічаць, што, напрыклад, на мяжы з Польшай, на мяжы з Беларусю палякі размяшчаюць войскі. І фактычна яны могуць нанесці прэвентыўны удар, як яны казалі, чаму яны напалі на Украіну, бо яны першыя хацелі на нас напасці. Ну, зразумела, што не хоча ніхто напасці, і гэта будзе апраўдванне вось гэтай агрэсіі. Яны будуць казаць, НАТО хоча на нас напасць, палякі, там, украінцы, хто заўгодна, і гэтым апраўдваць свае агрэсіўныя дзеянні. Вось тое, што можа адбывацца згодна гэтай дамовы. Гэта цяпер зафіксавана і ратыфікавана ў гэтай дамове. Ну, по суті, це їм дає повне право розміщати свої військові бази без згоди з офіційним Мінськом, хто би там не сидів? Ну, што тычыцца баз, там фармулёўка, яны іх назвалі вайсковыя аб'екты. Яны не называюць іх базамі, бо, я так разумею, Мінск не тое, каб хацеў, каб гэта называліся базы, але там прапісана, што гэта можа адбывацца па ўзгадненні бакоў, але мы ж ведаем, што Лукашенко не мае ніякай суб'ектнасці ў гэтым сэнсе, бо падпісаны закон быў менавіта ў той дзень, калі расійская дзярждума ратыфікавала дагавор, дамову пра тое, што пераносіць пазыкі, даўгі Беларусі на 5 год наперад. Ну, то бок, ён проста прадаў ваенны суверэнітэт Беларусі за тое, каб яму даўгі перанеслі на 5 год уперад. Я просто дам інформаційну довідку, щоб люди розуміли, про який борг йдеться. Путін дозволив Лукашенку відкласти виплату боргу на $800 мільйонів до 2036 року. Держдума РФ ратифікувала 2 документи про внесення змін до укладання раніше російсько-білоруських угод, які стосуються відстрочення виплат Білорусі за отримання раніше російських державних кредитів, представляючи документ у Держдумі, заступник міністрів фінансів РФ Кулечеєв пояснив, що угода та протокол підписані на виконання особистого доручення Путіна. А їх ратифікація дозволить зменшити видатки білоруського бюджету на погашення боргів перед Росією. За їх умовами, Росія дозволила відкласти виплату боргів на загальну суму більш ніж $800 мільйонів, які Білорусь мала сплатити у 2024 році до 2036 року. Тобто ми це розуміємо, що це продаж військової незалежності, так ви сказали? Так, продаж вайсковага суверэнітэту, незалежнасці за перанос доўга
на 31 год. І таксама там важна сказаць пра тое, што там ёсць яшчэ сакрэтная частка вось гэтай дамовы. Мы не ведаем, што яны там прапісалі, але хутчэй за ўсё там вядзецца размова пра больш вялікую колькасць грошай. То бок гэты борг, ён больш, чым за 800 мільёнаў. Гэта 800 мільёнаў тое, што вылучала ў пабліку адкрытай прасторы. Хутчэй за ўсё Лукашенко яшчэ тайна браў нейкія вось гэтыя даўгі для у Пуціна, і хутчэй за ўсё вось яны ў гэтай сакрэтнай частцы і прапісаныя. І цікава, што сам Лукашенко браў гэтыя даўгі у Пуціна. Ведаеце, то бок ён сам набраў даўгоў і цяпер прадае вайсковы суверэнітэт цэлай краіны, каб гэтыя даўгі не вяртаць. Ведаеце, ну то бок гэта адзін чалавек прадае краіну на нашых вачах. Вось што адбываецца. Таму што тыя, хто выступілі супраць яго з 20-го года, яны ці то па турмах, ці вось як я зараз толькі магу з-за мяжы вяршаць. Тобто я так розумію, що це Лукашенко брав кошти для особистого користування, позичав Путіна, чи на що зичили гроші в росіян? Не, ну гэтыя грошы шлі, напрыклад, на будаўніцтва атамнай электрастанцыі. Гэтыя грошы шлі на нейкія там інвест-праекты, эканамічныя праекты. Але ў першую чаргу гэта дзеля чаго? Каб утрымацца ва ўладзе. Гэта фінансаванне неэфектыўных прадпрыемстваў, якія не прыносяць ніякай прыбылі, ніякага прыбытку, а людзям плацяць ўсё роўна зарплаты, каб яны не бунтавалі, каб яны не выступалі супраць. Ён заўсёды кажа, будзе эканоміка, будзе ўсё, бо ён разумее, што палітычныя пратэсты ён змог падавіць, а эканамічна ён не зможа падавіць. Каб не было эканамічных пратэстаў, ён будзе проста праціць грошы ў Пуціна. Гэта дзеля ўтрымання ўлады, першае, ну, а другое так для сябе, зразумела, каб больш комфортна яму жылося, каб ён рабіў тое, што хоча, праводзіць палітычныя кампаніі, як у 25-м годзе так званыя выбары. Гэта таксама вялікія грошы былі інвеставаныя ў гэта. Каб утрымоўваць сілавікоў, міліцію, ОМОН, ГУБАЗік і іншыя структури. Ну, мене насправді здивувало, що документ ратифікований на виконання особистого доручення Путіна. Так? 800 мільйонів доларів, ну це велика сума навіть для Російської Федерації. Але так виходить, що просто за 800... Це ціна Білорусі. Так коштує Білорусь, так її оцінив Лукашенко. Ну, гэта ў гэтым годзе, у 24-м годзе, то бок у Лукашэнкі зараз няма вось гэтых вольных 800 мільёнаў долараў, якія ён павінен быў вярнуць за мінулы год. І ён кажа, ну, слухайце, я не магу вярнуць гэтыя грошы. Яму кажуць, ну, падпішы тада дамову, каб мы маглі войскі размяшчаць. Вось за 800 мільёнаў, прабачце, ён вось так вот і даў магчымасць у Беларусі рускім хадзіць як у сябе дома. Солдата. А зараз ви як бачите, Білорусь далі позичає гроші в Росії чи ні? І наскільки білоруська економіка залежна від вливань зі сторони Росії? Вельмі моцна залежна беларуская эканоміка ад расійскага рынку ў першую чаргу. Нават не ў тым, што яна бярэ грошы ў Пуціна, але ў гэтым таксама. У першую чаргу расійскі рынок, бо украінскі рынок закрыты пасля пачатку вайны. Еўрапейскі рынок закрыты з-за санкцыяў і пачатку вайны. Амерыканскі рынок дагэтуль таксама быў закрыты. Засталася толькі Расія і Кітай. Кітай далёка, таму ўся прадукцыя ідзе ў Расію. Па-другое, вайскова-прамысловы комплекс. Усе прадпрыемствы Беларусі фактычна, якія звязаны з вайскова-прамысловым комплексам, яны працуюць у 2 смены на Расію. Замовы Расіі. Яны атрымоўваюць велізарныя грошы, велізарныя прыбыткі з-за таго, што працуюць на рускіх. Ну, то бок, як кажуць, каму вайна, каму маці рада. Лукашенко зарабляе на гэтай вайне. Поясніть, будь ласка, ще один момент, що в Білорусі почнуть пошук рідкоземельних металів, ну це вже, знаєте, якийсь як тренд задала Україна. Будуть копати, щоб дізнатися, що знаходиться в землі, про це заявив Лукашенко. Посилаюся на білоруське агентство Белта. Найактуальніше тема чи розвідові обставини зараз у всьому світі на слуху. Тема видобутку рідкоземельних металів, сказав Лукашенко, і поставив завдання перед відповідним міністром. Ну це, як ви бачите, це все-таки економічне рішення чи більше політичне, щоб, як то кажуть, бути в тренді? Ведаеце, я, калі яшчэ працаваў у Беларусі, у дзяржсістэме, я памятаю, як нам прыходзілі дакументы, дзе казалі, паўсюль павінны шукаць рэдказемельныя металы ў Беларусі. Усе павінны на гэта працаваць. То бок, ён заўсёды пра гэта казаў, бо ён вельмі хацеў, каб у яго быў нейкі свой рэсурс.
ці нейкая нафта, ці нейкія там мінералы, ці нейкае штосьці. Але ў Беларусі гэтага няма. Акрамя калійных угнаенняў больш нічога няма, што робіць эксклюзіўным Беларусю ў сэнсе рэсурсаў. І ён 20 там, ці 30 год пра гэта кажа і талдыша. То бок, а зараз ён зноў пра гэта кажа, бо, як вы сказалі, тренд. Ён спрабуе улезці ў інфармацыйную прастору Амерыкі. То бок, вось, ён разумее, Трамп кажа, у каго якія рэсурсы ёсць, каб я з вами размаўляў. І Лукашенко адразу, у меня тут штосьці ёсць. У яго нічога няма. Нічога няма, нічога не знайдуць. Калі за 30 год не знайшлі, то і не знайдуць. А калі знайдуць, то невыгодна гэта. Акрамя калійных угнаенняў у нас нічога няма, але калійныя угнаенні могуць вызываць інтарэс нават у Трампа, у якім сэнсе. Ён распачаў гандлёвую вайну з Канадай, а Канада таксама з'яўляецца экспарцёрам калійных угнаенняў. Вось тут інтарэс Лукашенкі і Трампа, я лічу, можа згуляць. Тобто зараз почнеться масове, так би мовити, таке собі землеробство в Білорусі з пошуку того, що можна запропонувати Трампу. Так, я думаю, што гэта больш такая медыйная, палітычная, прапагандысцкія прамовы, але так, я думаю, што чыноўнікі ўсё роўна пабегуць, капаць, шукаць гэтую нафту, я не ведаю, якім чынам. Я собі уявляю, якщо якийсь чиновник це знайде, прийде до Лукашенка, самопроголошеного президента, каже, я знайшов, 30 років шукали, не знайшли, а я знайшов, а він тобі, а ось тобі орден, добре служиш. Так і будзе орден, а потым можа нейкую пасаду у кіраўніцтве, а потым у тюрму. Така собі перспектива. Краще не знаходити тоді. Хоча краще не знаходити теж не варіант. Так. У любым випадку канчаткове рішення і саме умний буде Лукашенко. Я ще хотіла вас уточнити стосовно того, що Росія пропонує будувати в Білорусі завод з виробництва безпілотних авіаційних систем. Вони ставлять там план до виробництва 100 тисяч одиниць щорічно БПЛА. Про це повідомив заступник глави адміністрації президента Росії Максим Орєшкін, дуже таке прізвище, знаєте, з відсилкою, під час візиту на виставку російських безпілотників у Мінську. Можливо, вам щось більше відомо про це будівництво? Чи вже почали, чи це лише елемент обговорення? Не, гэта элемент абгаворання пакуль што, але беларускія прадпрыемствы дагэтуль выраблялі камплектуючы да беспілотнікаў. Яны гэта ўжо рабілі раней, зараз проста яны хутчэй за ўсё хочуць зрабіць прадпрыемства, якое фактычна будзе збіраць беспілотнік, у них все камплектуючыя ёсць. Гэта з пункту гледжання эканамічнага яны зразумела, што навошта ім кудысьці весці гэтыя камплектуючыя, гэта можна зрабіць у Беларусі, Лукашенко зацікаўлены, і рускія зацікаўлены. То бок вось гэта супрацоўніцтва вайсковай у тым ліку ў сферы военно-прамысловага комплексу яно выйшла на вышэйшы ўзровень. То бок гэта фактычна уже сплеліся гэтыя эканомікі, яны завязаны друг на друга. Вось у чым пытанне. Вось гэтая залежнасць Беларусі, она вельмі велізарная ад Расіі, бо рускім зацікаўлены ў гэтых беспілотніках, бо яны будуць ваяваць ці рэсурс накопліваць. А рэжым Лукашенко будзе на гэтым зарабляць. Вось тое, што я і казаў, Лукашенко зацікаўлены у гэтай вайне. Насамрэч, я скажу нават больш, ён не зацікаўлены, каб скончылась гэтая вайна. Бо калі яна скончыцца, санкцыі з Расіі хутчэй за ўсё пачнуць здымаць, і амерыканскія тавары прыйдуць на расійскі рынок. Магчыма, потым еўрапейскія прыйдуць на расійскі рынок. І беларускія тавары пачнуць выцісняцца з расійскага рынка. А каму яны патрэбныя, акрамя рускіх? Да нікому. І тут ще один нюанс. Зараз говорять про зняття санкцій з Росії, але не з Білорусі. Так, але я думаю, калі амерыканцы здымуць санкцыі з Расіі, я думаю, што, на жаль, аўтаматычна яны будуць здымаць санкцыі і з Беларусі. Я думаю, што яны будуць ісці ў адным пакеце. А вось з еўрапейскімі складаней згодны. Еўрапейскія санкцыі, я думаю, не будуць зняты. От європейські економісти пишуть насправді про те, якщо описують стан російської економіки, там майже круте піке, і що їм не вигідно завершення війни, тому що
Вся економіка Росії перейшла на воєнні рейси. Нічого не виробляється для цивільного життя, все для військової галузі, немає конкурентної економіки, приватні підприємства банкрутують, іноземні фірми вийшли звідти, і тому будуть тягнути до кінця. Білорусь зараз, я так розумію, економічно витягує, тому що все, що вона виробляє, передає в Росію десь так. І їй теж невигідно, в принципі, те, що ви сказали, щоб ця війна закінчувалася. Але вони хочуть представити свою територію, Мінськ, зокрема, як місце для переговорів, які не дуже будуть для нас вигідні, які будуть пробувати затягнути, створити а-ля Мінськ-3. То з однієї сторони, ніби хочуть цих переговорів, а з іншої сторони, економічно це невигідно. Як вони тут намагаються, знаєте, як то не впасти зі серфу під час хвилі? Я думаю, что все ж таки Путін зацікавлений у першую чергу у тым, каб уцягнуць у перамовы ўсё ж таки украінскі бок. А то, што там думае Лукашенко, да Пуціну плеваць. Лукашенко, яго, як я ўжо казаў, яго супрацоўнік, ён цалкам будзе рабіць, што яму скажуць. Не мае суб'ектнасці Александр Лукашенко на дадзены момант. Не мае. Ён яе канчаткова страціў у лютым 22 года, когда перадаў тэрыторыю Беларусі для агрэсіі на тэрыторыю Украіны. Всё. Пасля гэтага ён не можа называцца суб'ектам міжнароднай палітыкі. Пане Артеме, ми про безпілотники згадували, так? Але зараз ми бачимо, що коли Росія обстрілює Україну безпілотниками, маємо таку можливість ці безпілотники відправляти в Білорусь. Ну, чомусь вони туди залітають. Я так розумію, що білоруські військові їх не збивають, ну, принаймні, про це не афішують. А як люди між собою про це говорять? Бо я розумію, писати публічно вони нічого не можуть в силу того, що в них диктаторський режим, складно. А як між собою про це говорять? Люди вельмі бояться. Бо, як я вже казав, білоруси не хочуть, каб Білорусь удзельнічала ў вайне. Яны не хочуць, каб взрываліся беспілотнікі, каб іх дронамі не бомбілі. Яны не хочуць, каб іх там дзеці, сыновья гінулі дзесьці на фронте за Россию і за Лукашенку. І з гэтага сыходзіць, што ўсе гэтыя дроны, якія залетаюць, тыя ўзрывы, якія адбываюцца ў Беларусі, яны выклікаюць незадавальненне людзей. І нават у гэтай дыктатарскай сістэме некалькі дзесяткаў чалавек напісалі зварот у местныя органы ўлады з просьбай патлумачыць, што гэта адбываецца, чаму летаюць дроны, чаму яны падаюць, чаму іх не збіваюць. Там, канешне, зразумела, я так разумею, з імі правялі некую гутарку, і гэта ўсё замялі, а людзей, якія на тэлефон здымалі, як беспілотнікі падаюць і ўзрываюцца, іх потым спецназ затрымаў. Вось, то бок гэта ўсё спрабуюць спецназ. Так, спецназ прыехаў, затрымаў людзей, там жанчыну, мужчыну, якія просто на тэлефон здымалі, як ляціць дрон падае. І гэта ўсё сведчыць пра тое, што рэжым вельмі баіцца таго, што людзі зразумеюць. Бо галоўным тэзісам перадвыбарчай кампаніі Лукашэнкі быў: глядзіце, я даў вам мір. У вас над головой мирное небо. Ось глядите, в Украине война, люди гинуть, ось яны пошли неправильным шляхом. А я один, кто разумею ситуацию, я иду правильным шляхом, тому нема у вас войны. А як нема, коли дроны взрываются? Так. Ну, значит, штось не так. І ось гэта вось такой канфлікт таго, што адбываецца ў рэчаіснасці і што кажа прапаганда, іх вельмі пугае. Таму яны спрабуюць заўсёды тых людзей, якія пра гэта кажуць, пішуць, дзесьці выкладаюць відэо, затрымаць, каб проста пра гэта у інфармацыйнай прасторы гэтага не было. Але людзі, якія паміж сабою спілкуюцца, размаўляюць, яны зразумела кажуць, што ж гэта адбываецца. Асабліва у тых абласцях паўднёвых, Гомельская область, Брестская область, ось там, бо близько до України, частіше туди безпілотники прилітають. Пане Артеме, я вам дякую за таку цікаву розмову, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, Артем Брухан, заступник керівника Народного антикризового управління Білорусі, представник опозиції. Пане Артеме, нехай живе війна в Білорусі, слава Україні! Живі вічні, героям слава!